Яскравыя шары, агеньчыкі, гірлянды і будаўнічыя работы. У рэзідэнцыі беларускага Дзеда Мароза кіпіць праца. Тут рыхтуюцца адразу да дзвюх падзей. Сустрэчы матушкі зімы і снегурышкі, а таксама юбілею. Вось на гэтым месцы ўсталююць першы ў свеце помнік Новаму году. Яго адкрыццё 8 снежня у дзень 15-годдзя памесця беларускага Дзеда Мароза. Эскіз памятнага знаку распрацавала Кацярына Канькова, аўтар ідэі Ніна Богуш. І яшчэ адзін падарунак да дня нараджэння – казачная карта беларускіх Дзядоў Марозаў. Прэзентуе яе аўтар праекта «Казачная Расія» Алексей Козловскі. Пагадненне о правядзенні чароўнага перапісу дзвюх краін было падпісана ў 2013 годзе. В связи с тем, что гости сказочные из России были на 10-летии, решили продолжить эту традицию на 15-летие. Помня, что последняя раз встреча была посвящена сказочной карте России и Белоруссии, он готовит тебе несколько подарков, связанных в том числе и со сказочным картавидением. За 15 год існавання маёнтка яго гостями стали звыш 1,5 мільёна чалавек са 101 краіны свету. І ўжо другі год запар беларускі Дзед Мароз становится самым популярным чараўніком краін СНД. Мы знаем, что в Беловежской пуще такие интересные есть экскурсии и есть что посмотреть. Дед Мороз обязательно было посетить. Интересная организация. Заряд такой энергии получили. Да. Рада, што давялося прыехаць і ўбачыць Беларусь, убачыць пушчу з гэтага беларускага боку. Усё вельмі добра, баявы настрой і спадзяюся, ў наступным годзе прыеду разам з сям'ёй. Штогод корэспандэнцыя Дзядулі Мароза складае каля 17 000 лістоў, на якія ён адказвае асабіста. Вось і зараз ужо напісаў запрашэнне фіналістам конкурсу на стварэнне самага цікавага снегавіка. Наш конкурс пачаўся ў кастрычніку. За гэты час у ім прынялі ўдзел звыш 1000 хлопчыкаў і дзяўчынак. Нават мы атрымалі такія прыгожыя падарункі, што Дзядуля Мароз вырашыў стварыць музей снегавікоў. Дзверы адчынены для дарослых і маленькіх, якія веруць у казку і ведаюць. Месца для цуда ёсць у жыцці кожнага. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».